Якія зараз галоўныя наратывы вы адсочылі і што за імі стаіць? Можа быць, разбярем так адзін за адным. Ну, насамрэч, хутчэй за ўсё, гэта будзе не зусім фармат ранішняга шоу паговорыць менавіта пра весь гэты набор наратываў, бо іх шмат і яны... Але каб людзі ведалі, наша але... задача расказаць, каб людзі разумелі, што... Ну так, але ёсць такія больш такія падставовыя, мы іх называем стратэгічныя наратывы, ёсць тактычныя, якія мяняюцца час ад часу, ёсць стратэгічныя, і адзін з іх, што трэба яднацца вакол афіцыйнага лідара. Ну, гэта укладваецца адразу шмат на яго навязваецца. Ну, глядзіце, мы мусім аб'яднацца вакол яго, бо вакол ворагі. І мы абложаная крэпасць. З другого боку, мы мусім аб'яднацца, бо ён нас адвёл ад пропасці. Ну і гэтак далей, гэтак далей. І такіх пабудоваў даволі шмат. А вот адна з апошніх тое, што, дзякуючы Александру Лукашэнку, Беларусь не стала удзельніцам вайны. Нас не ўцягнулі ў вайну. Боже мой, гэта ж абсалютная хлусня. Гэта працяг савецкага наратыва, лишь бы не было вайны, да? Ну, глядзіце, калі браць пакаленне, якое было, напрыклад, маіх бацькоў, вашых бацькоў, яны адзін сэнс укладвалі ў гэта, бо у іх была траўма вайны, яны ведалі, блізка это было па часе, у іх былі блізкія сваякі, якія сутыкаліся з рэальнай вайной і пра гэта разважалі. Маё пакаленне ўжо это было інтэрнацыянальны долг у Афганістане. Вот, абы не трапілі ў Афганістан і гэтак далей, пра гэта шмат разважалі. Потым гэта все адышло такое, стала быццам бы абстрактнае, нас не тычыцца, і памянялася значэнне. Але само па сабе нават савецкае вот это вот укладанне «абы не было вайны» гэта не было пацыфісцкім лозунгам. Это не толстовцы, это не тое, што укладывалі інтэлігенты еўрапейскія перад першай сусветнай вайной, перад другой сусветнай вайной у сэнс пацыфізму, бо насамрэч это было мы мусім быць вельмі моцныя, усім паказаць, што на нас нападаць нельга, мы мусім мець моцнае войска, тады не будзе вайны, тады нас это не будзе тычыцца. І шмат што тлумачылася. Вось Анатоль прыгадаў наша цель мир. Вот я служыў у ракетных войсках стратэгічнае прызначэнне. У нас якраз гэта было напісана... На ракете. Ну, не на ракете, але на плоце каля вайсковай часткі. Ну, дарэчы, вот гэты наратыў «абы не было вайны» яшчэ і выкарыстоўваўся савецкай прапаганды для падаўлення інакамыслення і ўводу войскаў у Чэхію, у Венгрыю, для уціску у Польшчы, каб не было тут ніякага незадаволеных, каб не было, каб не ўз'яўляліся ворагі. Яно упаковвае адныя дзеянні, якія рэальна якую мэту рэальна пераследавалі ў тое, што быццам бы ўсім спадабаецца, бо вельмі цяжка сказаць, што я за вайну. А гэта маніпуляцыя. Тым не менш, вось гэты лозунг, які ўдалося Лукашэнку навязаць беларусам, што, маўляў, дзякуючы мне, у Беларусі няма вайны. Вось што за ім хаваецца і якая насамрэч рэальнасці мы можам сказаць, што насамрэч у Беларусі няма вайны? Ну, вот вы ўжо сёння прыгадвалі Міколу Статкевіча ў шоу. Калісьці, калі Беларусь не хацела падпісваць дамову у межах Садружнасці незалежных дзяржаў пра агульную абарону, вот был адзін з такіх фактараў, каб нашы хлопцы не служылі, не ваявалі за межамі Беларусі. І было ўжо тады сутыкненне па пытанні. І тады у выніку адбыліся пэўныя змены, і нават частка людзей была звольнена, і Мікола Статкевіч был звольнены з войска за тое, што яны мелі палітычную пазіцыю. Сёння гэты наратыў працуе даволі так пераканаўча, з аднаго боку, а з другого боку, хто, як не кіраўнікі Беларусі, якія сёння ёсць, уцягваюць Беларусь у вайну, бо Беларусь была выкарыстана як плацдарм для напада на Украіну ў 22-м годзе. Вось недавно праходзілі вучэнні ў Беларусі, і там таксама адзін з замыслаў гэтага вучэння было то, што быццам бы на Беларусь нападуць і гэтак далей, але, уласна кажучы, хто збіраецца нападаць? Вот все суседзі зараз адмяжоўваюцца, абкладваюцца калючым дротам, выйшлі з Атавскай канвенцыі па забароне супрацьпехотных мін, каб замініраваць сваю мяжу, каб на іх не нападалі.
А тут, оказывается, яны маюць агрэсіўныя планы. Все гэта разам працуе на тое, каб памяняць у свядомасці людзей і падрыхтаваць іх да таго, што ну, нам навязываюць вайну. А раз так, то абы не было вайны, давайте мы будзем і гэтак далей, і будзем працаваць на вайну. Ведаю вынікі аднаго даследавання, которое праводзіў якраз Лукашенко со сваёй камандай. Яны даследавалі настроі военнослужащих, военноабавязаных, як пачалася вайна. І вынікі гэтага даследавання яго спужалі, таму што вельмі шмат афіцэраў нават сказалі, ні ў якім разе ніхто з нас не пойдзе туды за Прыпяць ва Ўкраіну. Якби, ну, гэта класны настрой на самой справе, але я хочу зараз не пра гэта сказаць. Беларуская медыяпрастора, яна такая адкрытая і ўразлівая для наратываў з Расіі. Вось якія расійскія наратывы спрабавалі нам імплементаваць, як бы на нашу глебу як бы пасадзіць, і спрацавалі яны ці не? І чаму? Ну, ёсць такі тэрмін на еўрапейскай прасторы ФІМІ, это замежнае інфармацыйна-маніпуляцыйнае ўздзеянне, і вось тут для Беларусі расійскія наратывы атрымліваюцца яшчэ больш складаныя для распазнання шараговым карыстальнікам, бо яны не ўспрымаюцца як замежныя даволі часта. Бо гаворыцца пра агульную культуру, агульную гісторыю. І пры гэтым тое, што называецца агульная гісторыя, она не ўключае Великае княства Літоўскае, Рускае, Жамойцкае, не укладаецца тое, што беларусы маглі ваяваць з Масквой 500 гадоў. 500 гадоў. Все гэта выпадае, бо это не агульная гісторыя. А вот агульная гісторыя — это там, дзе беларусы разам з Масквой ваявалі іншыя народы, іншае штосьці. Калісьці гэта был западны русізм, цяпер это ўжо перафарматавалася ў спрыняцце в рускі мір. Але рускі мір — это дакладна уздзеянне звонку, а западны русізм — это ў нейкай ступені была мутацыя беларускай арыстакраты, беларускай шляхты, каб супасці з тымі, хто перамог у той вайне, у той момант. То бок, это даволі розныя з'явы, і яны маюць працяглую гісторыю, і складана часам звяртаць увагу, ці не звяртаць увагу. Ну, чытаючы Дастаевскага в школьнай праграме, можна стыкнуцца з выпадамі супраць палякаў, там ці штосьці падобнае. А гэта все тое, што людзі атрымліваюць яшчэ са школы, і яно застаецца далей, несвядома ўспрымаецца як факт. Рускі мір. Але ёсць яшчэ тое, што мы адзіны народ, і это было як за часоў расійскай імперыі, так і зараз пра гэта кажуць і руская праваслаўная царква, і Пуцін таксама неаднаразова пісаў, ну, типа навуковыя працы пра гэта. Але калі супраць Украіны гэта ўспрымаецца як вельмі агрэсіўна, то да Беларусі гэта падаецца ў іншых тонах, і быццам бы, ну, Лукашенко это ператварае беларусах, это рускія са знакам якасці. А беларусы ўспрымаюць гэта самі? Вот у гэтым і ёсць праблема. Но тут ужо пытанне не даследаванняў, якія мы робім в медиа-IQ, бо мы больш займаемся контент-аналізам. Вот калегі-сацыолагі вот падобныя рэчы спрабуюць адсачыць наратывы, штосьці сапраўды спрацоўвае. Бо як пакаленнямі думалі пра айчынныя аўтамабілі Волга, Жигулі і гэтак далей, айчынныя каманды, айчынныя спевакі, айчынная палітыка, была больш цікава, што робіцца в Крамлі, чым дома. А якія не спрацоўваюць наратывы расійскія? Вось пра ваенныя гэта ўсе наратывы. Я проста не чуў, каб беларусы там масава... Ну, ёсць вялікі разрыў у ўспрыняцці насельніцтвам Расіі і насельніцтвам Беларусі. Ці справядліва тое, што адбываецца в Украіне? Ці сапраўды варта бомбіць Украіну і гэтак далей? То бок, нават тыя беларусы, якія думаюць, што, можа быць, і справядліва, там, можа быць, украінцы пакрыўдзілі і гэтак далей, але бомбіць не трэба. Ну, то бок, прапаганда уздзейнічае на розных рэгістрах, і на нейкіх рэгістрах гэта спрацоўвае. Ну, допустим, выпады супраць Украіны, там, бандераўцы ці штосьці падобнае, гэта шмат кім успрымаецца некрытычна. Але пры гэтым забіваць за гэта? Не, гэта ў Беларусі непрымальна.
Паўлюк, вось з'явілася інфармацыя, вельмі свежае даследаванне, працытую. Міжнародная экспертная сетка ISANS у верасні, то бок это вельмі свежае даследаванне, сёлета, так, вось акурат зараз, давялі, што 69% беларусаў выступаюць за пачатак мірных перамоваў паміж Расіяй і Украінай і заканчэнне вайны. За працяг вайны 9%, для параўнання ў Расіі за працяг вайны 27%. Пра што сведчаць гэтыя лічбы? Ну, тут можна інтэрпрэтаваць з розных бакоў, і тут уже я пераабуюся і уже буду глядзець як палітычны аглядальнік. Глядзіце, што такое заканчэнне вайны? Гэта значыць, што ці Украіна мусіць аддаць тыя тэрыторыі, якія ўжо сёння акупаваныя, ці Украіна мусіць саступіць яшчэ тэрыторыі, на якія прэтэндуе Расія, але яшчэ не захапіла. Гэта таксама заканчэнне вайны. Ці гэта мусіць быць справядлівае заканчэнне вайны? Увогуле, тут адсутнічае слова справядлівасць. І што рэспандэнты ўкладалі, якія сэнсы ў гэта ўкладалі, тут хутчэй за ўсё, чым накарміла іх прапаганда. І для кагосьці заканчэнне вайны можа быць, просто не трэба, каб забівалі мірных людзей. А для кагосьці это будзе нешта іншае. Само па сабе прапаганда працуе з эмоцыямі, і вот эмоцыя таго, што трэба спыніць забойства, вельмі моцная. Але гэта не значыць, што тое, што ёсць такая эмоцыя, рацыянальна рабіць так, як падказвае эмоцыя. Рацыянальна рабіць тое, што выгадна ў гэтай сітуацыі, і тут ацэнка нацыянальных інтарэсаў Украіны, Расіі, для нас больш важна Беларусі. Якая яна? І вось тут спыненне вайны, я не ведаю, якія будуць наступствы канкрэтна гэтага развязання сітуацыі, але ў залежнасці ад таго, які варыянт спынення вайны будзе рэальным, зусім розныя шляхі могуць быць развіцця. І што будзе наступнай мэтай Расіі пасля таго, як яна атрымае або не атрымае тое, што ёй можа напісаць вот такі мір. Мне здаецца, больш дакладна вось гэта даследаванне выглядала б, яго вынікі выглядалі б, калі пытанне было, так вы, хто з вас за перамогу Украіны? Слухай, але яго было бы страшна адказваць людзям. Так, таму такое, да. Слухай, але вось ёсць такая, знаеш, прапаганда, прапаганда ж не толькі, нейкая мана, яна не з адной лжы складаецца, бывае выкарыстоўваць і факты. Як вось гэту каварную мешаніну простаму чалавеку, як разабрацца, дзе праўда, дзе факты, а дзе вось ложь, і як это... Ёсць нейкія такія чырвоныя сцяжкі, якія мы сабе можам пазначыць, калі вось штосьці паказвае, што штосьці тут не так з гэтай інфармацыяй ці з нейкімі матэрыяламі, якія мы бачым. Здольны проста людзі вось гэта. Насамрэч, все ўразлівы да прапаганды, бо яна выкарыстоўвае такія вот збоі ў нашым мысленні, якія закладзены прыродай, эвалюцыяй, але можна цвяроза ставіцца да гэтага. Мы ведаем, што ў нас выклікаюць эмоцыі, нам трэба спыніцца і падумаць, для чаго, хто гэта робіць, што ад нас хочуць. Адно пытанне: кідай курыць, вставай на лыжы, гэта, так мовіць, прапаганда здаровага ладу жыцця, і тут, напэўна, нашкодзіць мала што можа. А калі нас прымушаюць прыняць нейкае рашэнне, то гэта ўжо іншая гісторыя. І вось чаму мне это кажуць? Што гэта значыць? Вось сапраўды не абавязкова в прапагандзе ёсць хлусня, але там можа быць не вся праўда. Ці там можа быць абсалютна все праўдзіва, але гэта сказана для таго, каб я зрабіў некалькі крокаў і сам прыдумаў адказ, чаму і як трэба паступіць. Але мяне падштурхнулі. Гэта як ёсць добрыя і кепскія тэлевізійныя забаўляльныя шоу і гэтак далей. У сіткомах прынята, каб за кадрам смяяліся, каб мы ведалі, што трэба смяяцца, нас падказваюць. Вось роўна так жа працуе прапаганда. Нас штурхаюць да пэўных эмоцый, дзякуючы гэтым эмоцыям нас штурхаюць да пэўных дзеянняў. Або без дзеянняў, або пераконваюць, дэмаралізуюць, што ад мяне нічого не залежыць, я маленькі чалавек. Палітыка грязное дело, не лезь. Так. А гэта тыя стэрэатыпы, якія
сядзяць у свядомасці, і прапаганда іх таксама выкарыстоўвае. Я вось заўсёды звяртаю ўвагу, калі раптам становіцца вельмі шмат нейкай адной тэмы, і цябе проста рэальна бамбардуюць з усіх бакоў. Такой, ага, значыць, тут штосьці не так, і хтосьці хутчэй за ўсё адмыслова вось заварывае гэтую кашу, і каб цябе туды закінуць, і ты такі думаеш... І я вельмі часта размовы праважу са сваім сынам, калі ён прыходзіць і пачынаць мне нейкі фейкі з тиктока расказваць за чыстую манету. Я кажу, па-першае, задай пытанне, каму выгадна, каб ты так думаў. І давай праверым факты. І вось гэта, я думаю, тыя рэчы, які могуць нам дапамагчы ў такой нашай штодзённасці. Мы на дадзены момант у 21 стагоддзі не можам сабе дазволіць бескрытычна ўспрымаць інфармацыю. Безумоўна. І калі ўжо казаць менавіта пра тое, як мы можам это правяраць, акрамя эмоцый, што на відавоку, але насамрэч гэта цяжка спыніць свае эмоцыі і паспрабаваць цвяроза разважаць, адкуль гэта стала вядома? Чаму менавіта зараз пра гэта кажуць? Вельмі добрае пытанне. Ці, можа быць, это кажа адна асоба, якая знаходзіцца в канфлікце з іншай асобай, ці палітычнай сілай і гэтак далей, і гэтак далей. І калі мы паспрабуем разбірацца ў гэтых рэчах, часам нават да самога, уласна кажучы, факт-чекінга не даходзіць, бо мы бачым, што это зацікаўленыя бакі расказваюць сваю праўду, якая не ёсць поўнай праўдай, бо вялікая карціна значна больш складаная.